Вітаем вас у эфіры «Беларусь-3 навіны культуры» на календары 15 сакавіка. У нашай краіне гэта дзень Канстытуцыі Рэспублікі Беларусь. А віншаванне з днём нараджэння прымае спявачка, народная артыстка Беларусі Ірына Шыкунова. А зараз пра тое, што будзе далей у выпуску. Беларускі нацыянальны адборны славянскі базар з 2019, фестываль кароткаметражнага кіно ў Мінску, канцэрт польскай духоўнай музыкі ў Белдзяржфілармоніі, першы трыеналі маладых мастакоў Беларусі. Заўтра ў Оршы адбудуцца беларускі нацыянальныя адборы на 28-й міжнародны конкурс выканаўцы эстраднай песні і 17-й міжнародны дзіцячы музыкальны конкурс. У абедзвюх праграмах фінальнага этапу заяўлена па 10 удзельнікаў. З іх журы абярэ прадстаўнікоў нашай краіны. Белтэлерадыёкампанія будзе весці запіс адбораў. Убачыць іх можна будзе ў эфіры «Беларусь-3» 23 і 24 сакавіка. А ў нашай праграме мы абавязкова пакажам тое, што будзе адбывацца за кулісамі. Свята крэатыву. У Мінску дэманстравалі лепшыя рэкламныя ролікі міжнароднага фестывалю «Канскія львы». Чым здзіўлялі ўдзельнікі публіку ў гэтым годзе, высвятляла наш карэспандэнт Дар'я Валкавец. Фестываль «Канскія львы» лічыцца самым аўтарытэтным мерапрыемствам сярод рэкламшчыкаў у свеце. У 21 раз аматары камерцыйных ролікаў Беларусі сабраліся для прагляду лепшых відэарэклам. Здесь мы показываем работы, которые победили на фестивале в Каннах в прошлом году. Это самые лучшие рекламные работы мира, потому что там самое ценное жюри, самые серьезные участники – это вот прям сливки рекламного мира. Традыцыйна да фестывалю далучаецца і Беларусь і выбірае сваіх прадстаўнікоў на конкурсе відэаролікаў. Кожны год вылучаецца агульная для ўсіх сацыяльная тэматыка рэкламы. В этом году участники фестиваля работали, на самом деле, с очень актуальной для Беларуси тематикой. Они работали в рамках тематики насилия в отношении женщин, домашнего насилия. Эту тематику задавали именно мы, Фонд ООН в области народного населения. Ребята получили очень четкий бриф. В рамках своих работ они акцентировали внимание на видах насилия, на проблематике, факторах, а также говорили о том, как привлечь внимание к данной проблематике Беларуси, о том, что о насилии нельзя молчать. Прадстаўнікі ААН таксама прадэманстравалі свой варыянт сацыяльнай рэкламы па дадзенай праблеме. Можна апынуцца ў пакоі, дзе адбываецца хатні гвалт, і стаць непасрэдным відавочцам сацыяльнай праблемы. На мерапрыемстве дэманстравалі фільмы 3 фіналістаў, пераможцамі і прадстаўнікамі Беларусі ў Каннах. Брали Ганну Дярвинчик и Владимира Вараву. В наше время негатив уже не очень хорошо такое уже не работает, воспринимают, да, и от себя его отталкивают. Усяго прадстаўляць Беларусь у Каннах будзе 7 каманд па 2 чалавекі. Намінацыі розныя, ад друкаванай рэкламы да медыа-маркетынга. У Мінску сёння пачынаецца 5-й міжнародны фестываль кароткаметражнага кіно «Нефільтраванае кіно». Сёлета заяўлена 5 конкурсных праграм: анімацыйная, дакументальная, гульнявая, эксперыментальная і беларуская. Заўтра ў кінатэатры «Беларусь» пройдзе конкурсны паказ 3 з іх. Акрамя таго, запланаваны сустрэчы з рэжысёрамі, лекцыі, майстар-класы, а завершыцца фестываль 17 сакавіка. Заўтра ў касцёле святых Сымона і Алены ў Мінску адбудзецца канцэрт арганнай музыкі. Выступае лаўрэатка міжнародных конкурсаў Кацярына Нікалаева. У яе выкананні прагучаць творы заходнееўрапейскіх аўтараў. За канферанс будзе адказваць музыказнаўца Вольга Савіцкая. Заўтра ў Мінску пройдзе паказ дзіцячага балета «Дзюймовачка» па матывах аднайменнай казкі Андерсена. Двухактовы спектакль створаны дзіцячай балетнай студыі пад кіраўніцтвам заслужанай артысткі Рэспублікі Беларусь Марыны Вежнавец. Музыку напісаў беларускі кампазітар, лаўрэат дзяржаўнай прэміі Рэспублікі Беларусь Олег Хадоска. Лібрэта стварыла Тацяна Шпартава. У пастаноўцы прымаюць удзел каля 70 юных артыстаў ва ўзросце 4 до 10 гадоў. Упершыню яна была прадстаўлена яшчэ ў 2014 годзе. У музеі сучаснай беларускай дзяржаўнасці працуе выстава «Галоўны дакумент краіны. Мінулае і сучаснае». Яна прымеркавана да 25-годдзя Канстытуцыі Беларусі, якое адзначаецца сёння. Выстава адлюстроўвае храналогію станаўлення канстытуцыйных асноў Беларусі, а таксама распавядае аб ходзе падрыхтоўкі і прыняцця галоўнага закона. У экспазіцыі будуць прадстаўлены арыгіналы Канстытуцыі розных гадоў, што захоўваюцца ў архівах адміністрацыі прэзідэнта і нацыянальным архіве. Новы выпуск праекта «Жывая культура» глядзіце ў эфіры «Беларусь-3» заўтра. На гэты раз творчая каманда адправіцца ў Міёрскі раён, каб занатаваць унікальную традыцыю вырабаў валёна. У 2014 годзе яна атрымала статус нематэрыяльнай гісторыка-культурнай каштоўнасці. Паназіраць за гэтым незвычайным працэсам можна будзе о 10 гадзіне раніцы. Часов 10, самое малое, надо валять валенки
Мучаем, мучаем, валенчики, мучаем. Заўтра ў Купалаўскім чарговы паказ самай рэзананснай пастаноўкі мінулага года «Радзіва прудок». Спектакль па творы Андруся Горвата паставіў на малой сцэне нацыянальнага акадэмічнага раман «Падаляка». Першакрыніца, аднайменная кніга Горвата, стала сапраўднай падзеяй беларускай літаратуры апошніх дзесяцігоддзяў. Ці атрымалася ў спектаклі перадаць непаўторнасць кнігі, створанай з публікацыі на Фэйсбуку, ацаніць можна асабіста. Дарэчы, не так даўно стала вядома, што «Радзіва прудок» можа атрымаць і кінаўвасабленне. Далей пазнаёмімся з падзеямі, што адбываюцца па-за межамі нашай краіны. У Фінляндыі працуе школа русалак. На занятках у басейне інструктар вучыць плаваць, як гэтыя міфічныя істоты. Адзенне ў вучняў адпаведнае. У выглядзе хваста русалкі з плаўніком. Мастацтву плаваць як русалка зараз можна навучыцца ў многіх краінах свету, у тым ліку ў Фінляндыі. У адным з басейнаў фінскага горада Эспа інструктар тлумачыць, як правільна рухаць целам і нагамі, але спачатку ёй трэба было самой надзець спецыяльны касцюм у выглядзе русалачага хваста. Спачатку я купила хвост і навучылася з ім плаваць. Гэта было даволі лёгка, таму што я плаваю ўсё жыццё. Але было страшна хадзіць у басейн, дзе цябе бачаць усе. Я не ведала, ці змагу плаваць з гэтым хвастом, але ўсё прайшло добра. Пасля гэтага плаваць як русалкі захацелі і сябры дзяўчыны. У выніку яна пакінула працу выхавальніка ў дзіцячым садку і вывучылася на інструктара па плаванню. Зараз на курсы русалак прыходзіць нават мужчын. За паўгода Майя навучыла плаваць з хвастом больш за 200 чалавек. У вялікай зале беларускай філармоніі заўтра адбудзецца канцэрт «Польская духоўная музыка эпохі барока». Ён ладзіцца пры падтрымцы Інстытута польскага ў Мінску. Яго выканаюць камерныя салісты Мінска пад кіраўніцтвам Змітрыя Зубава і камерны хор «Салютарыс» пад кіраўніцтвам Вольгі Янум. У праграме творы Пенкеля, Гарчыцкага, Мільчэўскага ды іншых. А вось у малой зале Белдзяржфілармоніі імя Рыгора Шырмы заўтра адбудзецца моноспектакль «Дарожка мая». Яго выканае лідар этна-трыа «Троіца» Іван Кірчук. Матэрыял для гэтага спектакля Кірчук збіраў амаль 10 год, які атрымалася скампанаваць у цэласную паўтарагадзінную праграму. Са сцэны прагучыць больш за 40 песень з выкарыстаннем амаль 30 розных інструментаў, а ў паўзах паміж песнямі прагучаць рытуальныя заклінанні нашых продкаў. Новы выпуск аўтарскага праекта пісьменніка Навума Гальпяровіча можна будзе ўбачыць у эфіры тэлеканала «Беларусь-3» заўтра ў 20 гадзін. Госцем праграмы стане загадчык аддзела прозы часопіса «Маладосць», лаўрэат нацыянальнай літаратурнай прэміі Беларусі Маргарыта Латышкевіч. Да поўнага этапу ты пішаш, ствараеш, ты з'яўляешся аўтарам тэксту. Але, можа быць, не варта голасна казаць пра сябе, біць сябе пяткай у грудзі, так і крычаць на ўвесь свет, што вось я такі весь сябе пісьменнік. Пластформа, праекты «Тэатр плюс цела» і «Сінемаскоп» ладзяць у Мінску адмысловыя паказы фільмаў пра сучасны танец. Такая праграма дэманструецца ў Беларусі ўпершыню. Гледачы змогуць пазнаёміцца з унікальнымі фільмамі. Яны ўключаюць як біяграфічныя стужкі, прысвечаныя творчасці вядомых харэографаў, так і запісы танцспектакляў. Кожнаму паказу будзе папярэднічаць міні-лекцыя Святланы Улановскай даследчыцы сучаснага танца, танцавальнага крытыка. Заўтра ўвазе гледачоў прадставяць стужкі «Курт Йос» і «Зялёны стол». Музей гісторыі кіно тым часам ладзіць персанальную рэтраспектыву, прысвечаную 120-годдзю зоркі Галівуда, танцора і спевака Фрэда Астера. У рамках праграмы заўтра ў музеі пакажуць «Час свінга». Гэта чорна-белая стужка 1936 года. Танцавальна-песенная камедыя распавядае гісторыю забаўных прыгод недарэчлівага танцора, які спазніўся на ўласнае вяселле. Літаральна 2 тыдні таму у Вялікім тэатры Беларусі адбыўся унікальны канцэрт «Маладыя зоркі сусветнай сцэны». Заўтра запіс канцэрта можна будзе ўбачыць у эфіры «Беларусь-3». 8 лепшых галасоў сусветнай оперы маладога пакалення з 8 краін свету. Усе яны стыпендыаты дабрачыннага фонду з Ліхтэнштэйна, які выступіў арганізатарам гэтага канцэрта. Паназіраць за такім унікальным мерапрыемствам можна ў 22 гадзіны 30 хвілін. У
музеі Лошадская сядзіба ў Мінску заўтра адбудзецца канцэрт-спектакль «Піяна-дэнс. Класіка энд фламенка». Выступаюць беларускі і расійскі піяніст, кампазітар Філіп Шпартаў і танцорка фламенка Кацярына Пісарава, вядомая пад псеўданімам Катрын. У праграме спалучаюцца стылі ад элегантнага джаза да гарачага фламенка, ад віртуознай музыкі Рахманінава да сучасных лірычных кампазіцый. У вялікай гасцінай сядзібы прагучаць творы Шапена, Шуберта, Дебюсі ды іншых. У Нацыянальным гістарычным музеі сёння пачынае працу выстава сакральнага жывапісу Анны Макач «Біблія паперум». Свае іконы мастачка піша ў адпаведнасці з арыгінальнымі тэхнікамі рускага іканапісу на сасновых дошках, тэмпернымі фарбамі з дадаткам яечнага жаўтка. Прадстаўленыя тут работы свайго кшталту «Біблія ў малюнках», якой яе рабілі для людзей, што не ведаюць лацінскай мовы ў сярэднявеччы. Працаваць выстава будзе да 31 сакавіка. І яшчэ пачаўся прыём заявак на першае ў Беларусі трыеннале маладых мастакоў. Пра падзею мы пагаварылі з кіраўніком дырэкцыі конкурсу, дырэктарам гістарычнага музея Паўлам Сапоцкам і першым намеснікам старшыні Беларускага саюза мастакоў Глебам Отчыкам. Сябры, вітаем вас. Першае трыеннале мастацтва для яго маладых прадстаўнікоў пройдзе ў Беларусі. Чым была неабходнасць менавіта такога ўзроставага абмежавання конкурсу? У нас вельмі задзейнічана моладзь, а вот сярэдні ўзрост і там вот до 30 год моладзь, она якраз таки фарміруецца і на культурным полі, і на фоне мастацтва. І вельмі важна задзейнічаць этот узрост до 31 года. Таму што сапраўды погляд мастака фарміруецца якраз таки 35 год. Фарміраваць мастацкае асяроддзе, культурнае асяроддзе краіны – это вельмі важны этап у жыцці і мастакоў, і нашай краіны. Але ж для ўдзельнікаў абмежаванняў няма, і прафесійныя мастакі, тыя, хто толькі вучыцца, могуць прыняць удзел у трыеннале. Так, справа ў тым, што некалькі намінацый і катэгорый у межах трыеннале маладых мастакоў, і спаборніцтва будзе праходзіць у двух абмежаваных катэгорыях. У першай спаборнічаюць прафесійныя мастакі, а таксама студэнты і навучэнцы творчых навучальных устаноў. І вышэйшыя навучальныя установы, і сярэднія спецыяльныя. А другая катэгорыя – гэта музейныя супрацоўнікі, навукоўцы, галерэйныя супрацоўнікі, мастацтвазнаўцы і куратары. Дадзены рэспубліканскі конкурс дазваляе не толькі прадставіць менавіта творчы аспект, а таксама і паглядзець на куратарскія практыкі, на мастацтвазнаўчыя работы, таму што мы ж таксама павінны клапаціцца аб тым, каб фарміраваліся і такія спецыялісты, якія могуць правесці выставу, могуць напісаць якасную мастацтвазнаўчую навуковую працу. Сёння, калі мы прыедзем в любую еўрапейскую краіну, у кожнага мастака ёсць свой куратар. Мастак павінен толькі займацца мастацтвам, а куратары менавіта арганізуюць, пішуць канцэпцыю. У нас ёсць куратары, але ж трэба іх развіваць, натхняць. Якія мэты ставяць перад сабой арганізатары? У Беларусі вялікая колькасць цудоўных мастакоў, таленавітых куратараў, навукоўцаў, ёсць дасягненні. Нам трэба іх ведаць, нам трэба паважаць гэтую працу, ганарыцца тым, што сапраўды і беларускія навучальныя установы, і беларускія творчыя саюзы сёння могуць узгадаваць таленавітых маладых людзей, і я ўпэўнены, што многімі з іх мы будзем потым ганарыцца. Заяўкі на ўдзел прымаюцца па 10 мая. Якімі будуць наступныя этапы конкурсу? Спачатку будзе адборачны тур, будзе працаваць адборачная камісія, у склад якой уваходзяць знакамітыя беларускія аўтары і маладыя, якія толькі пачынаюць свой творчы шлях. І это таксама добра, каб з розных пазіцый была дана адзнака. Далей мы рыхтуем экспазіцыю выставы, будзе выдадзены каталог, і ў каталог увойдуць усе тыя творы, якія прайдуць праз творчы вопыт нашых паважаных экспертаў. І вынік гэта рэспубліканская мастацкая выстава маладых сучасных беларускіх мастакоў, якая будзе праходзіць у жніўні-верасні ў палацы мастацтваў. І журы з
лепшых павінна выбраць самых лепшых. Для творчай моладзі ўдзел у конкурсе ўжо добры вынік, але ж якія прызы чакаюць пераможцаў? Гэтыя маладыя людзі атрымаюць высокую ўзнагароду ад імя Міністэрства культуры Рэспублікі Беларусь. Таксама будзе грашовы прыз, што немалаважна. На пляцоўках Саюза мастакоў праводзяцца такія мерапрыемствы, выставы рэспубліканскага кшталту, як восеньскі салон і арт-мінск. А трыянале менавіта раз 3 гады на дзяржаўным самым высокім узроўню. І аднім з галоўных прызоў трыянале плануецца накіраванне намінантаў у Парыж. Удзел у самай вялікай мастацкай выставе ў Гранд-Пале «Арт-Капітал». Дзякуй, сябры, і пажадаем творчай моладзі нашай краіны цікавых праектаў і перамог у конкурсах. І на гэтым пакуль усё. Пазнавайце больш разам з намі, падтрымлівайце культуру і заставайцеся на Беларусь 3.